Прывітанне, сябры! У жывым эфіру Белсату перадача «Двубой». З вами вядоцца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі – што можа аб'яднаць беларусаў і ввогуле ці патрэбна гэта? Удзельнікі «Двубою» маюць розныя думкі з гэтай нагоды. Сёння гэта рэдактар Еврорадио Зміцер Лукашук. Добрый вечар. Прывітанне. І кандыдат філасофскіх навук Павел Барковскі. Прывітанне. Добрый вечер. Што ж, давайте адразу да дыскусіі. Зміцер, вы ўжо 3 кнігі, я бачу, вы як заўсёды носіце з сабой, 3 кнігі пра нацыянальную ідэю выдалі. Але ці не здаецца вам, што вось у гэтых кнігах гэта, паколькі з улікам тых людзей, з якімі вы сустракаецесь, каго запісваеце, то гэта нацыянальная ідэя толькі для адной часткі грамадства беларускага, а другая частка, ну, як мінімум, і вамі не прадстаўлена ў сваіх кнігах, это не так важна, а важна, што іх неяк намі не прагаворваюцца іхнія думкі, іхнія ідэі. Ну, так ёсць сапраўды, і гэта вынік таго падзялення, якое ёсць, якое нам навязалі, а не якое мы хацелі. Потому что да таго часу праграма, я нагадаю, выходзіць з 2018 года, і адпаведна да вось гэтага 2020 года, да нашага вымушанага выгнання і да застрашвання беларускага грамадства мы запрашалі і звярталіся да іх меркавання і да тых людзей, якія з'яўляюцца альбо нейтраламі, альбо прыхільнікамі дзеючай улады. І таму у нас, да прыкладу, у нашай першай кнізе ёсць і Пётр Пятроўскі, які вядомы прапагандыст сёння рэжыма і удзельнічаў як у якасці зараз у этой так званых выбарах у якасці даверанай асобы аднаго з так званых кандыдатаў камуністаў. Тут ёсць і былы дыпламат, а таксама былы дэпутат палаты прадстаўнікоў Варанецкі, які таксама выказваў сваё меркаванне. Іншая справа, што пасля вось таго, як мы ўсе незалежныя СМІ, незалежныя эксперты сталі там некімі там экстрэмісцкімі, некімі фармаваннямі і гэтак далей, з-за размовы з кім людзей караюць канкрэтна турэмнымі тэрмінамі, нават калі гэта размовы не пра палітыку, калі гэта не там некая крытыка рэжыма, а проста развагі на філасофскую тэму, ці патрэбна нам нацыянальная ідэя, як нам аб'яднаць грамадства, якое у нас бачанне будучыні нас і нашай краіны, гэта таксама караецца. І, адпаведна, людзі проста баяцца браць удзел, асабліва тыя, хто знаходзіцца ўнутры краіны. І гэта незалежна ад таго, зараз ты прыхільнік там Лукашэнкі, калі прыхільнік Лукашэнкі прыйдзе да мяне на праграму і будзе даказваць, як Пётр Пятроўскі, што это самае, як ён там сказаў, што наша нацыянальная ідэя гэта агульны Лукашенко, но нават калі ён гэта прыйдзе і скажа, то за тое, што ён прыйшоў, ну, можа быць, там, без дазвола куратара адпаведнага ў эфіры Еврорады, ён можа проста патрапіць за краты. Вось і ўсё. Это зразумела. Все-таки, Павел, давайте вось гэтую тэму, якую хацелось бы сёння перадаць, адразу абазначыць сваю пазіцыю. Ці гэты яр, гэтая яма паміж двума рознымі беларускімі грамадствамі, яна, па-вашаму, на сёння, ну, такая неперадольная, ці ёсць нешта, што можа нас збліжаць, а як это выявіць збліжэнне, калі гэта там уяўляюць збліжэнне, пра гэта 100 разоў Лукашенко казаў. Прыходзьце, пакайцеся, прыпаўзіце на каленях, вот мы вас даруем. Ну, я, па-першае, буду нязгодны адразу з вядучым наконт фармулёўкі гэтай ямы. Таму што, калі паглядзець на ўсе сацыялагічныя пытанні, то, напрыклад, сацыёлагі досыць так трапна разбіраюць беларускае грамадства на некалькі падгруп. І звычайна яны паказваюць, што вось свядомыя прыхільнікі ідэі нацыянальнага адраджэння, ідэі такой больш свядомай прадэмакратычнай павесткі, гэта адзін невялікі спектр, каля 20-25%. І прыблізна такі ж адсотак у людзей з такімі кансерватыўна-аўтарытарнымі, хутчэй, прыхільнасцямі. І вось гэтыя два полюсы, яны паміж сабой зразумела варагуюць, у них зразумела розныя дыскурсы, рознае бачанне будучыні, але большая частка грамадства
Яна не знаходзіцца ў гэтым стане канфлікту. Яе туды сапраўды змушана ўцягваюць. І калі мы сёння кажам, што там умоўна ёсць там тыя, хто засталіся ў Беларусі і збеглыя, як там нам кажа прапаганда, но гэта таксама шаблон, гэта таксама штамп, які нам спрабуюць навязаць і сказаць, што нібыта ёсць правільныя беларусы там і неправільныя беларусы. Хаця мы адны і тыя ж беларусы, неважна па які бок мяжы. А вот гэта частка грамадства сярэдняя, ну, называюць солагі балота, не будзем казаць гэта, можа быць, камусьці не спадабаецца тэрмін, хаця ён звычайны. Яна можа пры пэўнай сітуацыі перакінуцца і в той бок, і в той, так лічыце? Ну, там ёсць свае градацыі, ніхто ўжо не называе даўно гэта балотам, і ёсць некалькі тыпалогій, па якім іх разбіраюць, ёсць тыя, хто больш прыхільныя дэмакратычным все ж такі каштоўнасцям, і хутчэй рухаюцца ў бок незалежнасці, там, суверэнітэту нацыянальнай культуры, ёсць тыя, хто больш такія заўсіфікаваныя, але па сутнасці гэта тая частка грамадства, якая, ну, па вялікім рахунку, яна менш схільная выбіраць палітыку, і менш схільная задаваць уласную павестку. То бок яна хутчэй ідзе за павесткай больш актыўных груп. Ну а якія актыўныя групы мы ўжо разабралі. Што ж, дзякую. Для пачатку не згаджацца з вядучым, такі добры падыход не паміж сабой, а калі двое ўдзельніка не згаджаюцца з вядучым, гэта нейкае нешта новае будзе ў дубой, але давайте зараз паглядзім сюжэт Віталія Бабіна, які прадставіць вось нашу тэму, якую мы абмяркоўваем у двубое. У гэтым велізарным зале сёння пануе гонар, годнасць і адзінства. Як Лукашенко не намагаецца заяўляць, што беларусы едныя, у рэальнасці разуменне ў грамадстве не відаць ужо некалькі гадоў. Аднак ці можа яно быць увогуле, пакуль пры ўладзе застаецца чалавек, які распачаў масавыя рэпрэсіі супраць уласнага народу? Чалавек цябе збіваў, там, здзекаўся з цябе, і ты што, з ім будзеш прыміряцца? То бок, каб адказаць на такое пытанне пра прымірэнне, трэба вельмі дакладна сфармуляваць сегмент грамадства, хто з кім можа прымірацца. Перагарнуць старонку, як кажа дыктатар, гатовыя ягоныя прыхільнікі. Гэтак згодна з апошнім даследаваннем Chatham House, траціна тых, хто падтрымлівае Лукашэнку, гатовая падтрымаць і вызваленне палітвязняў. Я и вживую с людьми общаюсь, и с патриотами Беларуси, и с другими. Вживую говорите, что? Аўтар і вядоўца белсатаўскай праграмы «Шухер-шоу», вядомы блогер Андрэй Павук, ужо працяглы час, ды на сталай аснове размаўляе з чыноўнікамі і прыхільнікамі дзейнай улады. З некаторымі я пасябраваў людзьмі, і яны да мяне ставяцца, так сказать, нормально. З імі можна было б размаўляць, з усімі ебацькамі можна было б размаўляць, дамаўляцца, калі б нам не перашкаджала лукашэнкаўская сістэма, таму што яна іх скуе на нас. Вы наш лідер. Прапаганда намагаецца паказаць, што Лукашэнку падтрымліваюць усе беларусы, і настаўнікі, і рабочыя, і медыкі, і студэнты. Тэлеграм-канал, набліжаны да самаабвешчанага кіраўніка Беларусі, нават размясціў ролік, у якім быццам бы выпадковыя мінакі на вакзале разам спяваюць оду дыктатару. Адзін он такой, с батькой спокойна страна, только ему не до сна. Шмат хто з людзей, якія дэкларуюць, што яны є бацькі, яны проста выжываюць. То есть яны мімікрыруюць, каб сябе захаваць. Ад даных фанатыкаў, мне здаецца, у Лукашэнкі проста ўжо, ну, апроч нейкіх паўзвар'яцелых людзей, у яго проста няма. Калі Лукашенко і апазіцыя не здольны аб'яднаць беларусаў, можа, ёсць нешта, што магло б гэта зрабіць. Згодна з тым жа пытаннем Chatham House, беларусы, як і раней у большасці сваёй выступаюць за захаванне незалежнасці краіны, а таксама не падтрымліваюць вайсковай агрэсіі Расіі супраць Украіны. Блогер Андрэй Павук лічыць, што адзінае, у чым могуць супадаць інтарэсы прыхільнікаў Лукашэнкі і прыхільнікаў пераменаў, гэта кошт прадуктаў в магазине, там туалетная папера, нешта бытавое такое. Потому што ў палітыку яны не лезуць. Не хочуць яны пра гэта думаць. Вот ты калі іх нават запытваеш, за каго ты будзеш за Лукашэнку галасаваць, он кажа, я не буду табе гаварыць. Яму нават сорамна ці неёмка сказаць, што ён за яго будзе галасаваць. Які бы мы не былі там рознымі у нашых палітычных поглядах, далёка не ўсе беларусы за дэмакратыю, ёсць і монархісты ўвогуле. Ёсць левые, правые, там, цэнтрысты і так далей. І все роўна вот наш дом, Беларусь, мы мусім яго вярнуць сабе, пакуль ён нам не належыць.
А пакуль, як адзначаў Лукашенко, любімую не аддаюць, найбліжэйшыя 5 гадоў беларусам давядзецца шмат прайсці, каб дасягнуць нацыянальнага замірэння. Я думаю, замірэнне таксама патэнцыйна магчымае стане тэмай нашай дыскусіі, але спачатку все-таки вот пра нацыянальную ідэю. Зміцер, вот, напэўна, вам задавалі падчас вашых там выступаў, гастроляў шматлікіх па розных гарадах Европы з вашай кнігай. А задавалі такое пытанне, а ці ввогуле нам патрэбна гэта нацыянальная ідэя? Можа быць, як сёння сучаснае грамадства все-таки жывуць людзі без, некаторыя дзяржавы так асабліва нават баяцца яе фармуляваць менавіта такім нейкім стандартным чынам фармальным, а просто вот жыць як набежыць, вот мы все грамадзяне адной краіны і давайте больш нічого не прыдумляць. Патрэбна ці не? Ну, гэта тое пытанне, якое я задаю, в прынцыпе, сам усім сваім гасцям, якія прыходзяць да мяне на эфір, таму што неабходна ўсё ж такі вызначыцца з пазіцыяй госця. Першапачаткова я прыгадываю, як дзесьці у 20-м годзе да мяне прыйшоў адзін з удзельнікаў праграмы і сказаў: я прыйшоў тут для таго, каб адразу сказаць, ніякай нацыянальнай ідэі нам не патрэбна, больш за тое, гэта вельмі шкодна шукаць нейкую нацыянальную ідэю, таму што нацыянальная ідэя раўно, значыцца, як працяг нацыяналізм, раўно нацызм, раўно фашызм, раўно концлагера. Ёсць такія думкі, да. Вот. І гэта быў вельмі выдатны наш лекар, ачэретні, які зараз працуе ва ўкраіне, але скончылася тым, што па выніку у канцы праграмы ён сфармуляваў сваю нацыянальную ідэю, сваё бачанне нацыянальнай ідэі. І ўсе сыходзяцца па выніку да таго, што нам нейкая ідэя трэба. Можна спрачацца, ці варта называць тое, што мы спрабуем знайсці, сфармуляваць, намацаць менавіта нацыянальнай ідэяй. Магчыма, гэта вот калька. Можа быць, мы кажам пра беларускую мару, пра нейкае нашае бачанне будучыні Беларусі. Набор каштоўнасцяў асноўных. Да, альбо набор каштоўнасцяў. Просто мы выбралі, мы самі разумеем, што гэта, можа быць, не зусім дакладна тое, пра што беларусы хацелі б гаварыць, просто гэта больш так, ну, ёмка фармулюе тое пытанне, якое мы хочам абмеркаваць, і таму, да, людзі па выніку, ім цікава, таму што яны хочуць зразумець, што ўсё ж такі можа нас аб'яднаць, што можа павесці. Ось Павел кажа, што не такія ж беларусы раз'яднаныя, але мне здаецца, ёсць все-таки тыя тэмы, дзе беларусы просто адзін з адным не размаўляюць там в сем'ях, з сябрамі. У кожнага у нас такая гісторыя ёсць. І менавіта застаўленне да нейкіх асноўных палітычных тэмаў, дастаўленне да Лукашэнкі, дастаўленне да дэмакратыі і гэтак далей. Але наколькі гэта ввогуле унікальна? Вось в Амерыцы зараз просто шалёныя працэсы за апошнія 20 гадоў, калі людзі, вобразна кажучы, прыхільнікі дэмакратаў, рэспубліканцаў, там адзін з адным таксама не хочуць кантактаваць, жыць побач, і этот працэнт неверагодна вырас за апошнія 20 гадоў. Так мы в гэтым сэнсе, можа, не унікальныя? Можа, і не унікальная. Іншая справа, што мы, можа, упершыню патрапілі ў такую сітуацыю. Я не буду ўжо там глыбока ў гісторыю заглыбляцца, але вот, скажем так, за навейшай гісторыі Беларусі, калі такі сапраўды моцны падзел у грамадстве. З аднаго боку. З другога боку, вось я слухаў тых гасцей, якіх апытываў Віталь Бабін, і я прыгадаў гісторыю, якую мне расказала наша тэалагіня Наталья Василевич. Яна ж вельмі адсочвае вот все, што адбываецца там у гэтым рэлігійным свеце. І яна звярнула ўвагу на нядаўняе інтэрв'ю Лемяшонка, такого вот праваслаўнага святара, які мае дачыненне да вось гэтага генератара вечнага, ці такое перпетум мабіле крынжа Свята-Елісаветінскага манастыра. І ён даваў інтэрв'ю Маркаву, дзе расказваў, згадываў пра 20-й год і сказаў, што была такая сітуацыя, калі выступіць, выйсці на вуліцу ў падтрымку дзеючай улады, ніхто не хацеў. Сорамна было. Сорамна было. Альбо былі тыя, хто вот, як я сказаў, скакалі пад чырвона-белымі сцягамі, альбо пераважная большасць, якія сядзелі дома і чакалі, пакуль хто пераможа. То есть вот просто чакалі і ні на чыім баку не былі.
і говорит, з цяжкасцю, але мы знайшлі 20 чалавек, якія на чале з маім сынам Дмітрыем Лемешонкам выйшлі і горда хадзілі ў падтрымку Лукашэнку, хадзілі па Мінску. Я просто звярнуў, ён так хваліўся, што 20 чалавек знайшлося, але гэта былі 20 чалавек, якія працуюць і жывуць у Свята-Елісаветинскім манастыры. То есть тыя людзі, якія б, калі б яны не выйшлі, просто на наступны дзень, а можа к вечару гэтага дня, апынуліся б на вуліцы. То есть гэта тыя сацыяльна занядбаныя людзі, якія знайшлі там прытулак. Вот усё. Але вот гэта мы пра прыхільнікаў, але вот пра тое, што шмат хто сядзеў і чакаў, хто пераможа, гэта такая рыса беларусаў, такая партызаншчына. Яна можа выяўляцца ў тым, каб схавацца ў бульбе там ці ў лесе, а можна схавацца за фіранкамі ў сваёй хаце і вызіраючы глядзець, хто ж там пераможа. Ну, ведаеце, як кажа філасофская мудрасць, нашы недахопы – это працяг нашых станоўчых вартасцяў, так і тут, да, вось, можа быць, я так разумею, Зміцер нейка пазітыўна выказаўся пра гэтую партызаншчыну, да, схавацца ў бульбе, а можа быць, хтось наадварот скажа, што это не вельмі прыемная рыса беларусаў чакаць, хто пераможа, але можа быць, сыходзячы з таго, што якраз вы гаварылі в першай сваёй рэпліцы, то вот гэта людзі, якія не за тых, яны складаюць тую частку, якая, ну, скажем, перацягне на свой бок в пэўнай сітуацыі якраз всё, сітуацыю. Ну, зразумела, што вырашаць ўрэшце будзе большасць, ну, дакладней, тая ідэя, за якую будзе большасць. Якую вядзе актыўная меншасць. Якую вядзе, натуральна, актыўная меншасць, бо актыўныя большасці бываюць вельмі рэдка. І, адпаведна, калі мы так разважаем, то, канешне, калі ўжо пачалі ўзгадваць 20-й год і тыя падзеі, што там былі, то, безумоўна, адчувалася з аднаго боку такая вялікая усхваляванасць, вялікая ўцягнутасць досыць немалой часткі людзей, якія хадзілі на ўсе гэтыя маніфестацыі, пратэсты, удзельнічалі ва ўсіх. І пры гэтым вось такая сапраўды вельмі дзіўная рэакцыя у пазасталай часткі, якая сапраўды знаходзілася ў стане, ну, скажем так, разгубленасці і неразумення, а што рабіць, куды далей рухацца. То есть, і яны не былі гатовыя асабліва ісці за ўладу, і гэта паказвалі тыя спробы сабраць масавыя мітынгі на карысць Лукашэнка, нават прывозячы людзей аўтобусамі не маглі сабраць добрай карцінкі, каб яе паказаць на камерах. З іншага боку, яны не былі гатовыя падтрымаць тых, хто меў такую ідэю. І тут ужо пытанне да нас. Сапраўды, вось калі там Зміцер шукае ўжо не першы год з гасцямі і сам, у чым нацыянальная ідэя беларусаў. Калі мы думаем, якая наша вось гэта беларуская мара, можа быць, для нас гэта і ёсць цяпер такі гістарычны шанец, калі вось мы падважыліся у такіх геапалітычных арэлях, калі вось у тых у той бойцы гігантаў, якія зараз змагаюцца Захад і Расія паміж сабой, каб падзяліць сферы ўплываў на гэтай тэрыторыі. Можа, у нас ёсць зараз час, каб сфармуляваць для сабе такі вось, ну, як бы па-філасофску сказаўшы, сэнс жыцця нацыі, да? Сэнс жыцця беларусаў, дзеля якога яны гатовы былі б, ну, будаваць сваю будучыню. Слухайце, можа, все-таки ніякая самая прыгожая ідэя, она не можа, ну, ад ее прыгажосці, сфармуляванасці, уже сколькі сфармулявана, она не можа ажыццявіцца, пакуль она не будзе в нейкай сітуацыі, в нейкіх абставінах падхоплена людзьмі, якія на не згадзяцца. Они могуць згадзіцца на самую простую его, не філасофскі, а самы нейкі просты выраз в 2, 3, 5 словах ці ў 2 фразах. Ну, значит, трэба шукаць гэтай фармулёўкі. Значыць, можа быць, пытанне не ў сэнсах, а ў рыторыцы, праз якую мы іх прадаем гэтыя ідэі. То бок, дадзеным выпадку, я бы сказаў так, ёсць шмат тэмаў, насамрэч, не толькі тэма пра прадукты і іх кошты, якая можа аб'яднаць беларусаў з усіх бакоў. Мы ж бачым працэсы, калі, напрыклад, заўзятарамі, тымі, хто зараз апекуецца працэсамі падтрымкі нацыянальнай культуры на месцах, могуць быць людзі цалкам інтэграваныя ў тую сістэму.
Гэта мясцовыя чыноўнікі там раённага ўзроўня, гэта дырэктары мясцовых музеяў, напрыклад, ці там настаўнікі, якія папросту робяць нейкія мерапрыемствы невялічкія. Яны узгадваюць беларускую культуру, узгадваюць беларускую гісторыю і робяць фактычна тую ж самую працу, што і мы тут робім. Проста робяць яны гэта так пад іншымі сцягамі, так, яны мусяць пры гэтым прыносіць як бы слова клятвы вернасці Лукашэнку, але пры гэтым ёсць і тое, што нас аб'ядноўвае ў гэты момант. Напрыклад, любоў да краіны і любоў і павага да яе культуры і гісторыі. Ну, калі вы вспомнили Лукашенко, давайте его и послухаем. Рояль в кустах, падрыхтаваны падчас вот той сваёй прамовы. Напередадні выбараў Лукашенко шмат казал про адзінства беларускага народу, прытым частка ягонай прамовы, я падлічыў, это было 4 хвіліны, была па-беларуску. Калі ў мяне пытаюцца, што робіць Беларусь такой асаблівай, прывабнай, гасціннай, свет, напоўнены аптымізмам. Я адказваю, людзі, гэта вы асаблівыя, таму і краіна ў нас асаблівая. На гэтым дадзеным нам Богом кавалачку зямлі наш адзіны дом. І гэты дом не прадаецца ні за якія грошы. Сёння в двубоі Зміцер Лукашук і Павел Барковскі мы абмяркоўваем тое, што можа аб'яднаць беларусы. Вось Лукашенко, дарэчы, яўна спаслаўся на гэты вядомы радок гурту музычнага Дразды, які спявае «Хата бацькоў не прадаецца» на беларускай мове, папулярнай Беларусі, але вот глядите, мы казали только что про некие простые идеи. Вот идеологема самая простая. Наш дом Беларусь, и люди у нас самые лепшие. Вот, здаецца бы, примитивный, так сказать, посыл от улады, але, ну, то же самое недавно казал, например, вельми глубокий Артем Шайбман у Малине, где он там апошніх колькі хвілін разважал про то, якія великие белорусы, якія они добрые люди. Вось что-то такое агульное, и которое уключае всех. Яно, можа, ім павінна стаць? Можа і павінна. Вось, дарэчы, я хацеў бы звярнуць увагу на тое, што зараз тут дыскусію і спрэчку вядуць і мадыруюць яе все удзельнікі праграмы «Ідэя-Х», якія таксама выказвалі свае меркаванні пра нацыянальную ідэю і маюць што сказаць людзям. Я, ведаеце, з гэтай нагоды прыгадваю, у гэтых 3 кнігах, якія ты узгадываў дзесьці там нават з такім трохі гумарам. Трохтомнік, да, вось гэта апошні том з гэтай кнігі. Дарэчы, мы ж дамовіліся з Віталём, што гэта сённяшняя наша сустрэча, это можна скарыстаць як рэкламу. Тур ён узгадываў, так вось, першага Саарбрюкен, другога Эссена. Мы не дамаўляліся. Так што прыходзьце, шаноўныя беларусы, паразважаем пра нацыянальную ідэю. Але я прыгадываю вядомы фронтмен гурта «Гудставар» Владзіслаў Наважылаў, Леслі Найф, ён яшчэ, здаецца, у 20-м, пачатку 21-м годзе, калі мы з ім записывалі нацыянальную ідэю, ён сказаў: слухай, нацыянальная ідэя, як па мне, вельмі простая. Ён сказаў, вот вельмі проста, я перакладу на мову, якая для эфіра падыходзіць: адчапіцеся ад нас. Ён сказаў іншае слово. Так вот, сапраўды, мы самі ўсё зможам, мы, беларусы, зможам, толькі не лезьце да нас. И сапраўды... Слушайте, это вы лічыце, што улада Лукашенко лезе до нас, а Лукашенко, его прапагандысты, лічаць, што яны жывуць добра, а тут збеглые лезуць да іх. Не, усе астатнія беларусы, кармавая база, якой яны лічаць іх астатніх, штосьці там хоча і патрабуе. Лезе да іх, народзец лезе да іх з нейкімі там патрабаваннямі сваімі. Вот, ніхто ж можа ні да каго не лезці. Господи, живите собой, у своих дроздах, своим жыццём, своими проблемами, только не лезьте до нас. А мы сами все зробім, пабудуем Беларусь. 20-й год і тая ж самая пабудова гарызантальных узаемаадносінаў у грамадстве, дваровыя канцэрты і ўсё астатняе показала, што беларусы самі вельмі выдатна ўсё могуць зрабіць.
Ну, каб у нас все-таки не было такой идылии, як беларусы самі, все-таки мы кажам пра гэтую частку, якая складае там, можа быть, зараз 25, можа 20-м складала большы процент, якая процістаяла ўладзе. Але вот што з гэтымі, то, што я хочу добиться в нашай размове, што з гэтымі астатнімі рабіць, якія і прасавецкія, і прарасійскія, і пралукашэнкаўскія, як іх включаць у гэтую нацыянальную ідэю і як з імі знаходзіць агульную мову? З такімі людзьмі, я думаю, вось правильно сказаў Павук, знайсці мову будзе магчыма. Гаварыць, размаўляць, слухаць, прапаноўваць, і будзе як з ачэретнім, які прыйшоў з адной думкай, потым з другой, галоўнае аргументавана даводзіць. Я больш непакоюся, і у мяне ёсць сумневы, што замірыцца і неяк аб'яднацца будзе магчыма з іншай часткай грамадства. І тут неважна, там яны там хто, што там, можа яны ўвогуле там і не за Лукашэнку, і не за Беларусь, і не за Путина, ні за кого, але якія збівалі, гвалтавалі беларускі народ і ўсіх астатніх, атрымлівалі ад гэтага задавальнення і працягваюць гэта рабіць. Вось з гэтымі людзьмі я не ведаю, як мы будзем замірацца. Мне шмат разоў казалі, прыводзілі ў прыклад, паглядзі, нацысцкая Германія па заканчэнні Другой сусветнай вайны, нават там змаглі перагарнуць умоўна старонку, пад трыбуналу Нюрнберг паехалі толькі самыя важныя шышкі, усім астатнім прабачылі, забыліся, ну хтосьці там, можа, троху адсядзеў, і ўсё вот так вот прайшло. Не, у нас это не спрацуе. Ну, прынамсі, я не бачу такога варыянта для нас і не хачу яго. Ведаеце, я неяк... Мяне в эфіры разважаў таксама пра нацыянальнае замірэнне адзін выдатны чалавек, навуковец, прафесар, выкладчык універсітэта, які казаў пра неабходнасць, пра тое, што мы павінны, мы ж там адзін народ, там, що такое. А ён сам адседзеў. Прычым ён сядзеў, патрапіў хворы, захварэўшы ў турму, і там яму стала яшчэ горш, а яму не давалі ніякіх лекаў, здзекаваліся, і ён выйшаў яшчэ больш хворы адтуль. Я кажу, тыя, хто над вамі асабіста здзекаваўся, вот канкрэтна тых людзей, вы гатовы прабачыць? Ён паглядзеў на мяне і сказаў, не. Тут нават справа не толькі в нейкіх эмоцыях асабістых, а справа в тым, што справядлівасць павінна ажыццявіцца, і гэта нават не эмацыйная частка, гэта частка юрыдычна-палітычная, бо без гэтага тады проста будзе неправільнае працягваць існаванне грамадства. Павел, што вы думаеце пра гэтае магчымае прымірэнне з самымі непрыемнымі нам людзьмі, якія да чаго ж зрабілі канкрэтныя злачынствы? Я думаю, нам сапраўды трэба бліжэйшым часам абмяркоўваць той закон пра люстрацыю, які ўжо выспявае і ўсё ніяк не выйдзе на вонкі і рыхтуецца ў межах той же каардынацыйнай рады і іншых структур палітычных. Таму што гэта па вялікім рахунку дало б магчымасць шмат каму выдыхнуць і зразумець, як рухацца далей. Бо зараз і людзі дэмакратычных поглядаў, хто шмат перажыў, хто ж перажыў сапраўды шмат пакутаў, здзекаў і цяпер прагне справядлівасці, непакоіцца. А ці будзе нейкае пакаранне, там, прадугледжанне на будучыню, ці ўсё, як вось сказалі, проста перагарнуць старонку і скажуць, цяпер будзем жыць мірна. І з іншага боку ёсць такой занепакоенасць, дзе там, ну, відаць, зараз яны прыйдуць, і, як казалі, там будуць на ліхтарах усіх там чыноўнікаў, міліцыянераў, неважна, дзе ты там, хто быў, вешаць. І тут сапраўды трэба знаходзіць, як і заўсёды, нейкую залатую сярэдзіну. То есть зразумела, што павінна быць вызначана група асоб, замірэння, з якімі немагчыма без адбыцця пакарання. Бок вешаць, але не ўсіх. Наогул не вешаць. Я наогул за тое, каб Беларусь стала нарэшце краінай Европы апошняя, якая скасуе смяротнае пакаранне і зможа тады лічыцца часткай нармальнай еўрапейскай супольнасці. Але я за тое таксама, каб тыя людзі, якія зрабілі цяжкія злачынствы, якія сапраўды вінаватыя перад шмат якімі людзьмі, яны адбылі сваё пакаранне.
І гэта будзе лепей нават для іх саміх, бо адбыўшы пакаранне, яны змогуць замярыцца ў тым ліку з сабой. Я не ведаю, ці ёсць у іх там нагоды замірацца з сабой, калі яны гэта твораць тое, што яны твораць цяпер, калі слухаць расказы тых палітвязняў, якія выходзяць цяпер і апавядаюць пра тое, як сябе паводзяць супрацоўнікі калоній, пераважная большасць, вот усе эти супрацоўнікі адміністрацыі, так ты думаеш, а ім ёсць што замірыцца? Да яны сябе нармальна пачуваюць, ім нічога не баліць і нічога не свярбіць. Мы чаму вот вельмі здзівіліся таму, што такія людзі ў нас ёсць, а яны ёсць. І што ім? Зміця, мы ж не унікальныя ў гэтай сітуацыі, бо пасля якраз нацысцкай Германіі вельмі шмат было тых працэсаў, дзе спачатку па свежых слядах, а пасля, калі там ізраільскія, асабліва спецслужбы, знаходзілі былых вось гэтых службоўцаў канцлагероў і гэтак далей прыцягвалі іх да адказнасці, там дзядоў ужо па 70, па 80 гадоў. І вельмі часта на гэтых працэсах яны у тым ліку казалі, да, яны спачатку спрабавалі адмаўляць нейкую там сваю віну, казаць, што да, мы выконвалі там загады і як бы былі ў такіх абставінах, але некаторыя з іх, яны сапраўды так казалі, што адчулі нейкую палёгку ад таго, што нарэшце ставіцца нейкая кропка у тых як бы справах, дзе яны адчувалі сваю віну і адчувалі, што іх за гэта могуць пакараць. Ну, все ж не будем тады разлічваць на гэтую дастаеччыну пакуту раскольнікаў, будзем разлічваць на справядлівы суд, который в такіх сітуацыях паставіць кропку. А зараз одно меркаванне пра тое, што ёсць агульнае у прыхільнікаў і апанентаў Александра Лукашэнкі. І гэта ёсць некаторыя агульныя каштоўнасці, так мяркуе гісторык і палітычны аналітык Александр Фрыдман. Адна з такіх каштоўнасцяў незалежнасць Беларусі. Калі будзе небяспека знікнення беларускай дзяржавы, у прынцыпе знікнення, гэта можа аб'яднаць, паколькі нават тыя сацыялагічныя пытанні, якія зараз прыходзяць, праводзяцца ў Беларусі. Мы бачым, што прыхільнікаў знішчэння беларускай незалежнасці, прыхільнікаў інкарпарацыі Беларусі ў Расію, іх зусім мала. Гэта вельмі маргінальная група. Акрамя таго, я б не перабольшваў трываласць поглядаў і грунтоўнасць поглядаў тых людзей, якія сёння падтрымліваюць Лукашэнка. Лукашэнка – гэта ўлада. Хочаш рабіць нейкую кар'еру у Беларусі, прасоўвацца ў сувязі з бізнесам, кар'ера на дзяржслужбе, ну ты павінен паводзіць сябе адпаведным чынам. Калі будзе іншая палітычная сітуацыя, калі будуць іншыя погляды ў кіраўніцтва дзяржавы, там вельмі хутка ўсё можа змяніцца. Что ж, Александр Фридман сказал тое, што мы таксама абмяркоўвалі. Вот, может быть, некалькі пунктаў варта зафіксаваць. Сапраўды, незалежнасць Беларусі, нежаданне беларусаў, нават лукашэнкаўцаў, каб Беларусь удзельнічала вайне, нежаданне вмешиваться в іншыя справы, навязваюць себе вот так званая толерантнасць, которую кажуць. Это вось тыя рысы, якія могуць аб'яднаць. А зараз час для пытанняў адзін аднаму, традыцыйнай рубрыкі ў нашым дубоі. Зміцер, што вы спыталі ў Паўла? Павел, вот мяне нават, ведаеце, больш цікавіць не тое, ці будуць пакараныя, хаця гэта вельмі важна, ці будуць пакараныя асобныя злачынствы, і каб кожны той, хто прайшоў праз нейкія катаванні, мог пабачыць, што той, хто яго катаваў, за гэта атрымаў. А ці не бачыце вы небяспеку яшчэ ў тым, што вось разам з гэтым жаданнем ці перагортваннем старонкі, дзесьці прабачыць дзеля таго, каб не ўзмацняўся канфлікт паміж часткамі грамадства, мы можам патрапіць ізноў тую сітуацыю, калі адначасова мы тады пераліснем старонку з люстрацыяй структурнай. Я маю на ўвазе, мы ізноўку не правядзём там дэсаветызацыю, дэкамунізацыю, дэлукашызацыю, таму што, ладно, што мы тут пра гэта будзем гаварыць, давайте забудзем, а яна потым вылезе, як вылезла ізноўку вот тое, што мы маем сёння, не прайшоўшы гэтыя працэсы. Зміця, я нават спрачацца не буду, сапраўды так. Калі мы прапануем грамадству нейкую сістэмную перамену, кажам пра карэнную трансфармацыю, то, канешне, павінны ламацца перадусім структуры, а не людзі. І, канешне, у гэтых абставінах найперш важна, каб старыя кіраўнікі не сидзелі на старых месцах і не дэманстравалі старыя падыходы да кіравання. Вось гэта самае важнае. Можна зрабіць для іх там нейкі час на тое, каб яны не маглі займаць
кіроўныя пасады. І гэта будзе для некаторых дастатковае пакаранне. А для некаторых, да, трэба турэмныя тэрміны і каб яны іх цалкам адсядзелі. Павел, ваше пытанне з метро. Зміцер, а вось вы пагаджаецеся з той фармулёўкай, якую часта можна чуць, што Беларусь зараз гэта краіна пад акупацыяй і што Лукашенко насамрэч гэта хутчэй крамлёўскі агент? Вот тое, што Лукашенко крамлёўскі агент, я ўсё больш і больш да гэтай думкі, ну, как бы, прыходжу, аналізуючы тыя падзеі, якія былі у 90-е гады. Калі чамусьці ратаваць Лукашэнку ад імпічмента не палянаваліся прыляцець сам Чарнамырдзін і цэлая групоўка маскоўскай агентуры. Чаму? Вот рознае здаралася з рознымі тымі кіраўнікамі, якія прыйшлі ва ўладзе постсавецкіх краінаў. Ну, не так змагаліся за нейкага такога стаўленніка, кіраўніка, як за Лукашэнку. І тут узнікаюць пытанні, канешне, пэўныя. Таму сувязь ёсць і ну, как бы, будуць аргументы супраць, я прыму. Што да пад акупацыяй, ну, гэта спрэчнае пытанне, але ў пэўнай ступені да пад акупацыяй знаходзіцца, у тым маецца на ўвазе, які ўплыў мае эканоміка, на эканоміку, да, на ваенную сферу, на ўсё астатняе. Калі ты так уплываеш на пэўныя такія важныя сферы, ну, дык як это не прыкмета акупацыі? Я хочу попросить, каб мы уже фактично в заключным слове, у вас есть даволі шмат часу, чтобы недзе па хвілінкі кожнаму менавіта паспрабавалі вы зноў адказаць, падсумоўваючы ўжо всю нашу размову, свой погляд менавіта на гэтую тэму. Ці патрэбна нешта агульнае, ці можа быць нармальна, што людзі розныя і могуць жыць в адной краіне, маючы самыя розныя падыходы, і не трэба прыдумляць што-небудзь іх аб'ядновае, бо кожнае аб'яднанне нясе нейкі такі аўтарытарную пагрозу. Вось все сталі в строй як адны. Наколькі оно патрэбна, в чым оно патрэбна і для чаго? Калі ласка, па хвілінкі. Ну, калі пачаць з мяне, то я бы сфармуляваў так, што, канешне, людзі з рознымі поглядамі могуць гарманічна дастаткова суіснаваць у адной краіне, але тут павінна быць адна прынцыповая рэч. У краіне павінна быць ўсё ж такі дэмакратычная будова грамадства. Бо калі няма вось гэтай дэмакратыі, калі няма магчымасці выступаць з рознымі меркаваннямі і не быць застрашоным за тое, што ты сказаў штосьці і патрапіў у турму, то тады робіцца нейкая адна група, якая прыцясняе ўсе астатнія. Калі можна зрабіць дэмакратычную сістэму, у ёй могуць суіснаваць людзі з самымі рознымі поглядамі, ад анархістаў да манархістаў, ад рыначнікаў да сацыялістаў, і ўсе яны будуць так ці інакш жыць у адным грамадстве. Дзякуй, Зміцер. Ну, мы можам, безумоўна, спрачацца пра тое, што патрэбна нам нейкая нацыянальная ідэя ці не патрэбная. Але мы ўсе хочам жыць у адной краіне, і тыя, хто там застаецца, і тыя, хто быў вымушаны з'ехаць. Тыя, хто падтрымлівае Лукашэнку, ці тыя, хто выступае супраць яго. Самае галоўнае, што нас аб'ядноўвае, гэта, у прынцыпе, жаданне, каб Беларусь была, і каб Беларусь, ну, можа быць, ішла да нейкай нармальнага жыцця, нармальнай светлай будучыні. І таму наша праграма гэта не, можа быць, такое не мэта сапраўды сфармуляваць да пэўнага тэрміна, вот, чтоб там у 15:00 такого-то числа, такого года была нацыянальная ідэя, з якой мы вот так вот выйдзем і скажем: беларусы, мы тут вам сфармулявалі, наце, і не дай Бог. Вывучыце на памяць. Да, і дзейнічайце адпаведна. Безумоўна, да гэтага мы не імкнемся, і гэта не больш як пляцоўка, на якой можна спрачацца, можна выдаваць свае думкі. Мне ще цікавы адзін аспект. Галоўнае, ісці за народам, то, што ён на сёння разумее, ці эліта павінна ствараць нейкі свой ідэал і падцягваць народ да сябе ўверх? А тут, мне падаецца, павінна быць два в адным. Па-першае, ўсё ж такі эліта павінна чуць народ, разумець яго бачанне і, ведаючы, ну, нейкія вот ідэалы, архетыпы, да, спрабаваць вось гэта ўсё скампанаваць
і сфармаваць нейкае такое агульнае бачанне, якое будзе прымальна і да такого ідэальнага пабудовы будучыні новай Беларусі, і каб яно адпавядала самым бытавым звычайным пытанням і пажаданням і марам звычайных беларусаў. Што ж, дзякую, 40 хвілін пралетелі вельмі хутка. Гэта был двубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення гэтай тэмы, якую мы абмяркоўвалі. А чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, пішыце там свае ацэнкі і каментары, ставце лайкі. Канешне, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.